Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай. Файнага дня і настрою. Вас вітае даследчык літаратуры Васіль Дранько-Масюк І цудоўная тэатральная актрыса Алена Баярова. У нашым падкасці «Літаратурны вір» мы расказваем пра самых яркіх, цікавых беларускіх творцаў мінулых стагоддзяў і сённяшняга часу. Мы гаворым пра тых, хто пры любых, нават самых неспрыяльных варунках імкнуўся захаваць творчую незалежнасць і не стаць рабом сістэмы. Падтрымлівайце нас, стаўце падабайкі. У нас для вас ёсць шмат чаго цікавага. У мінулай серыі мы пачалі гаворку пра аднаго з самых вядомых беларускіх пісьменнікаў Васіля Быкава. Мы гаварылі пра яго невясёлае дзяцінства і мару вырвацца з калгаснага раю. У 1939 годзе пасля заканчэння 8 класаў кубліцкай сярэдняй школы Васіль Быкаў вырашае паступаць у віцебскую мастацкую вучэльню на жывапіснае аддзяленне. Бацька, праўда, не вельмі прымае гэты выбар. Але Васіль Быкаў праявіў неўласцівую яму цвёрдасць. Та, але ж там плоцяць стыпендыю, 60 рублёў. Ну і да таго ж, вучоба ў Віцебску, гэта ж шанец не патануць у калгасным балоце. Наш герой з дзяцінства цудоўна маляваў. О так, ён ствараў партрэты аднакласнікаў, настаўнікаў, рабіў ілюстрацыі да апавяданняў і аповесцей сваіх любімых пісьменнікаў, такіх як Платон Галавач, Міхась Лынькоў, Янка Маур, альбо Якуб Колас. Мастакам па тым часе, можна сказаць, жылося няблага. У краіне квітнеў сацыялістычны рэалізм, адзіны дазволены дзяржавы накірунак у мастацтве, мэта якога была ствараць прыхарошана псеўдарэальную выяву савецкага жыцця і апяваць нашыя сацыялістычныя перамогі. Такія значныя сацыялісты-жывапісцы, як Валентин Волкаў, Яўген Зайцаў, Пётр Гаўрыленка, жылі не тужылі, стваралі бясконцыя партрэты камуністычных правадыроў, малявалі подвігі партызан і чырвонаармейцаў, пісалі кампазіцыі з выявамі калгасных святаў і з жыцця памежнікаў. Мастакоў, дарэчы, не так моцна чапалі падчас рэпрэсій. Прынамсі, арыштаваны і знішчана іх было значна меней, чым пісьменнікаў. А якія пачэсныя задачы павінны былі вырашаць савецкія мастакі? Быкаў не мог не чытаць 1 траўня 1939 года надрукаваную ў Ліме прамову свайго любімага празаіка Міхася Лынькова, дзе ён, між іншым, казаў: «Кожны наш твор павінен быць яркім носьбітам ідэй камунізма, страснай прапагандай і агітацыяй за пабудову камуністычнага грамадства. У нашым мастацтве няма месца халоднай абыякавасці. У нашым мастацтве няма месца спакойнаму алімпійскаму сузіральніцтву. Большевіцкая страсць, глыбокае творчае гарэнне, творчае дзярзанне, ініцыятыва, смеласць, мужнасць, сталінскі тэмперамент. Вось неад'емныя якасці, без якіх нямысліма ў нашых умовах творчае аблічча сапраўднага мастака». Міхась Лынькоў агітуе за савецкае мастацтва, а мы заклікаем: падпісвайцеся на наш падкаст «Літаратурны вір», дзе вы пачуеце сапраўдную гісторыю нашай літаратуры. Юны Васіль Быкаў захапляўся прамовамі Лынькова. А і праўда, хіба не натхняльна? Быкаў вельмі хацеў быць прафесійным мастаком. Марыў паехаць вучыцца ў Віцебск, у гэты эканамічна магутны горад, які, калі верыць нашаму друку канца 30-х, адпраўляе ва ўсе куткі Савецкага Саюзу біноклі і шчаціну, мэблю і піва, лес і станкі, алей і фанеру. Віцебскія трамвайныя шляхі маюць даўжыню каля 35 кіламетраў. У Віцебску ёсць 32 клубы, 4 музеі, штодзённая газета «Віцебскі пралетарый», 92 бібліятэкі, а ў трэцяй пяцігодцы пачнецца пабудова гарадской каналізацыі.
Акрамя таго, Віцебск горад поўны міфаў і легендаў пра вялікіх жывапісцаў, графікаў, дызайнераў і скульптараў, якія там дзесяцігоддзямі працавалі. Цэнтрам мастацкага жыцця Віцебск пачаў станавіцца яшчэ з пачатку 20-го стагоддзя. У 1898 годзе сюды прыехаў Юдель Пен, які адкрыў першую ў расійскай імперыі габрэйскую прыватную вучэльню, а з 1919 года адзін з любімых вучняў Пена, Марк Шагал, пераўтварыў гэтую ягоную вучэльню у сапраўдны цэнтр авангарднага мастацтва Еўропы. Паводле мастацтвазнаўцы, скульптара і педагога Міхася Керзіна, цытуем яго артыкул з газеты «Літаратура і мастацтва» ад 31 кастрычніка 1937 года. Дырэктарам мастацка-практычнага інстытута стаў Марк Шагал. Яго фармальнай устаноўкай быў экстэматызм, адзін з відаў футурызма, які ставіць сабе задачай паказ руху жывых прадметаў у прасторы. Доўгі час на вонкавых сценах дамоў, на парканах Віцебска можна было бачыць рэшткі роспісаў, зробленых Маркам Шагалам і яго вучнямі. Роспісы гэтыя былі зроблены ў якасці упрыгожвання горада да святкавання першай гадавіны рэвалюцыі. Звычайны сюжэт іх быў паказ лунаючага ў паветры над выгінастым бясконцым парканам старога яўрэя з доўгай барадой ці паказ асобных постацей яўрэяў. Цені пісаліся звычайна ярка-зялёнай фарбай, прасвятленні жоўтай охрай. У перакладзе на агульназразумелую мову паводле Керзіна гэта павінна было азначаць выхад яўрэяў з рысы аселасці і аджываючы яўрэйскі быт. З канца 1919 года мастацкую ўладу ў Віцебску забірае сабе Казімір Малевіч, вынаходца супрэматызму. Што гэта быў за напрамак у мастацтве? Дамой зноў слова Міхасю Керзіну. Малевіч адмаўляў жывапіс, лічачы яго з'явай аджыўшай. Прадметам паказу былі квадрат, які сімвалізуе сусвет, круг, рух зямлі, трохкутнік, бог, прадаўгаватыя чатырохвугольнікі, супрэмы — гэта ўзаемадзеянне сіл. Звычайнымі фарбамі былі чорная і белая. Чорная азначала злы пачатак, белая — добры. Зрэдку дапускаліся іншыя фарбы, з іх кожная мела сваё значэнне. У Віцебску ж Малевічам былі выдадзеныя брашуры «Бог не скінуты», «Царква і фабрыка», «Ад Сезана да нашых дзён» і ў рукапісе «Супрэматызм». З сярэдзіны 1920-х у Віцебску рэй вялі ўжо мастакі-рэалісты, той жа Міхась Керзін, Валянцін Волкаў, а ў 1939 годзе віцебскую мастацкую вучэльню узначальвае выдатны жывапісец і бліскучы педагог Іван Ахрэмчык. Гэты сын менскага шаўца стаў з канца 1920-х гадоў адным з лепшых партрэтыстаў і любіў маляваць самотных, бо героі прозы Кузьмы Чорнага, артыстаў, паэтаў, празаікаў, якія сядзяць у непрытульным інтэр'еры на фоне якой-небудзь шэрай сцяны і з тугой глядзяць кудысьці ў міжчассе. Афіцыйнай крытыцы гэта не падабалася, і Ахрэмчыка вінавацілі ва ўпадніцтве і фармалізме. Тады ён, каб засцерагчыся, паралельна ствараў вялікія пафасныя палотны са Сталіным ды яго атачэннем. Па іроніі лёсу, гэтага дзівоснага жывапісца лічылі адным з класікаў сацрэалізму. Бо многія свае праўдзівыя шэдэўры ён не выстаўляў, яны заставаліся ў майстэрні, а на выставах віселі абаронцы Брэсцкай крэпасці ды таму падобныя рэчы. З лімаўскага артыкулу ад 18 студзеня 1947 года мы даведваемся, што Ахрэмчык 10 год працаваў у Віцебскім мастацкім тэхнікуме, спачатку настаўнікам жывапісу на старэйшых курсах, затым з 1939 года дырэктарам. І што асноўная заслуга Ахрэмчыка гэтага перыяду ў тым, што ён праводзіў неаслабную барацьбу супраць фармалістычнай пастаноўкі выкладання, ставіў перад сабой задачу выхаваць маладых мастакоў духу сацыялістычнага рэалізму, ставіў задачу зрабіць з іх сапраўдных творчых майстроў, вартых новага савецкага мастацтва. Гэты чалавек, дарэчы, адыграе вялікую ролю ў жыцці Васіля Быкава.
Вы слухаеце падкаст «Літаратурны вір», Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. прысвечаны Васілю Быкаву і яго марам стаць у канцы 30-х гадоў мастаком. На ўступныя экзамены Васіль Быкаў ехаў цягніком. Гэта быў яго першы выезд у вялікі свет. Перасадку рабіў у Полацку, у якім ён таксама быў першы раз. Па ўспамінах нашага героя Выехалі на золку. Па дарозе пераняў дождж, добра вымаклі, сушыўся, ходзячы ранкам па Полацку. Пасля звыклага вясковага наваколля гарадскі свет уражваў незвычайна. Усё было новае і цікавае. Вузкія, крывыя брукаваныя вулачкі, крамы. Віцебск здзівіў мяне шматлюдзем і трамваямі. З некаторым страхам ехаў на трамвае ад вакзалу ў цэнтр. На плошчы віселі вялізныя каляровыя рэкламы кінатэатраў, недалёка высіўся грамадны сабор і вежа ратушы. вучылішча месцілася ў добрым старым дамку з мазаічнай падлогай у вестыбюлі. Галоўныя экзамены былі, вядома ж, па мастацтву, малявалі акварэлі і нацюрморт з гаршкамі. Пасля іншыя прадметы, якія Васіль Быкаў здаў паспяхова. Чэрвень-ліпень 1939 года. У Віцебску бурліла культурніцкае жыццё. 12 чэрвеня была ўрачыста адкрыта карцінная галерэя імя Юдаля Пэна у яго былой кватэры, пра якую Быкаў згадваў. На вуліцы Гоголя, недалёка ад плошчы, быў музей славутага Пэна, якога незадоўга перад тым загадкава забілі. У невялікім пакоі на драўлянай лесвіцы віселі яго карціны, выкананыя ў стылі дабротнага рэалізму, шаўцы, старыя яўрэі, коні, выявы старадаўняга Віцебску. Пра ягонага славутага вучня Марка Шагала, які тады жыў у Парыжы, у яго родным горадзе нічога не было вядома, бо ён і не меў ніякага дачынення да гэтага гораду. Але час мяняецца, і праз шмат гадоў я ўжо быў у ліку тых, хто на Пакроўскай вуліцы адкрываў скульптурны помнік славутаму земляку. Летам 1939-го будучыя педагогі Быкава рыхтуюцца да выставы «Ленін і Сталін. Арганізатары беларускай дзяржаўнасці». Чытаем зацемку Юркі Віцьбіча «Мастакі Віцебска», напісаную для газеты «Звязда». Мастак Хрусталёў заканчвае карціну «Незабыўная сустрэча», над якой працаваў 3 гады. Карціна ў своеасаблівай трактоўцы паказвае радасную сустрэчу Владзіміра Ілліча Леніна ў 1917 годзе на фінляндскім вакзале. Мастак Фохт працуе над эскізам да карціны пра сялянскія хваляванні ў Беларусі ў час 1905-1906 гадоў. Малады мастак Давідаў распрацоўвае тэму «Выступленне таварыша Свярдлова на першым беларускім з'ездзе саветаў у 1919 годзе». Мастак Лейтман працуе над творам «Жыццё і вучоба Чырвонай арміі». Аднак жа у саміх педагогаў віцебскай вучэльні не ўсё так святочна ў побытавым сэнсе. У той жа зацемцы Юркі Віцьбіча мы чытаем: Віцебскія мастакі адначасова з'яўляюцца выкладчыкамі мастацкага вучылішча і таму могуць аддаваць творчай рабоце толькі вольны час ад настаўніцкай работы. Значнай перашкодай у гэтай творчай рабоце з'яўляецца адсутнасць майстэрняў. Варта заўважыць, што мастак Хрусталёў мае ў сваім распараджэнні кут у адной з аўдыторый вучылішча. Другой значнай перашкодай з'яўляецца адсутнасць сталай кансультацыі па пытаннях гісторыі Беларусі, на што скардзяцца мастакі Фохт і Давідаў. Але разам з тым трэба адзначыць і некаторую безініцыятыўнасць у асваенні гістарычнай тэматыкі. Віцебскае абласное ўпраўленне па справах мастацтваў павінна забяспечыць мастакам Віцебска ўсе ўмовы, патрэбныя для іх плённай і пачэснай працы. А які ж былі ўмовы Васіля Быкава, які бліскуча здаў усе іспыты і з 1 верасня быў залічаны ў віцебскую мастацкую вучэльню. Па ўспамінах нашага героя Жылі мы спярша ў інтэрнаце на Магілёўскай плошчы. У інтэрнаце мастацкай вучэльні былі толькі матрацы з ваты, камячастыя, нязручныя, на іх і спалі.
Коўдры трэба было прывезці з дому. І я прывёз стракатую коўдрачку, вынятую маці з куфра, як самую каштоўную. Тканая она была накшталт крыжыкаў, белая з чорным, і мае злыя сябры адразу ўбачылі ў ёй штосьці папоўскае. Ад іхніх папрокаў мне было сорамна, і я накрываўся коўдрай толькі ў сцюжу і зверху яшчэ клаў тужурку. Тужурка тая дасталася Быкаву ад першага мужа мамы, які ў рэвалюцыю прыехаў з Курляндыі і прывёз самыя каштоўныя рэчы, Як, напрыклад, тужурка, залачоныя запанкі для кашулі, цэлулоідныя каўнерыкі, манжэты. Вось склаў гэта ў куфар і паехаў у Пецярбург, дзе і прапаў. Мама чакала яго ці не год 5, а пасля, схадзіўшы пешшу на паклон да Ефрасіні Полацкай, выйшла замуж за суседа-ўдаўца Уладзіміра. Але вернемся да жыцця Васіля Быкава ў Віцебску. Сярэдзіны верасня 39-га. Па ўспамінах нашага героя Горад вабіў, цікавіў, захапляў будынкамі і вітрынамі. З райчас заходзіў сабор, дзе абразоў ужо не было, а з вышыні гайдаўся знакаміты маятнік Фуко, як доказ таго, што Бога няма і зямля круціцца. Іншыя саборы пад той час ужо паўзрывалі. Заўжды галодных студэнтаў, аднак, найбольш вабілі сталоўкі, паткнуцца ў якія патрэбна была адвага. Найперш чыстыя абрусы. Зноў жа афіцыянткі ў белых фартушках. Некіны дужа прыдзірліва аглядалі нас, сарамлівых падлеткаў, прымалі з усмешкай наш сарамлівы заказ. Заказ быў і сапраўды больш чым сціплы. Каша пшонная ці пярловая з лыжачкай масла наверсе, 200 грамаў хлеба і чай. Каша каштавала 60 копеек, наедак за порцыі для нас быў ніякі, калі са стыпендыі мы замаўлялі нават па 2 порцыі, то і таго было мала. Што ў асноўным елі Быкаў і яго сябры. У асноўным харчаваліся хлебам з кіпнем, па бохану на дзень, тое каштавала 1 рубель. Аднойчы, як жылі на Смаленскім бульвары, падрабілі пару рублёў. Намалявалі акварэллю, добра пацерлі, бо была старая паперка, і прадаўшчыца не заўважыла. Але такое мы зрабілі толькі аднойчы, болей не адважваліся, і хутка ввогуле атрымалі стыпендыю. Адной з галоўных задач для будучага жывапісца заключалася ў тым, каб купіць фарбы, бо ў вучэльні сказалі, што фарбы трэба мець свае. Хаця чаму свае? Чаму Віцебская мастацкая вучэльня не магла забяспечыць вучняў фарбамі? Відаць таму, што ўсе фарбы ішлі на маляванне плакатаў, транспарантаў, ды маштабных палотнаў, прымеркаваных да сакральнай даты аб'яднання заходняй і ўсходняй Беларусі. Аператыўная зводка генеральнага штаба РСЧА ад 17 верасня 1939 года. З раніцы 17 верасня войскі рабоча-сялянскай чырвонай арміі перайшлі мяжу па ўсёй заходняй лініі ад ракі Заходняя Двіна, наша граніца з Латвіяй, да ракі Днестр, наша граніца з Румыніяй. Адкідваючы слабыя перадавыя часці і рэзервы польскай арміі, нашыя войскі к вечару 17 верасня дасягнулі на поўначы у заходняй Беларусі мястэчка Глыбокае, станцыю Парфіянава, авалодалі чыгуначным вузлом Малавечныя Валожын. На баранавіцкім напрамку часцямі чырвонай арміі фарсіравана рака Нёман і заняты мястэчкі Карэлічы, Мір, Палонічка, чыгуначны вузел Баранавічы і Сноў. Наша авіацыя збіла 7 польскіх знішчальнікаў і прымусіла да пасадкі 3 цяжкіх бамбардзіроўшчыкі, экіпажы якіх затрыманы. Насельніцтва сустракае паўсямесна часці чырвонай арміі з лікаваннем. Газета «Звязда» заўсёды вылучалася своеасаблівасцю беларускай мовы. Відаць, такім жа, кажучы мовай «Звязды», лікаваннем сустракаў гэтую навіну галодны Быкаў. Лета 39-го было неўраджайным. Бульбачка з'явілася толькі ў канцы жніўня. Тая галаднаватасць была вечнай спадарожніцай Быкава і ў горадзе, і ў вёсцы заўсёды хацелася есці. Вясковая сарамлівасць яшчэ доўга прыгнятала характар 15-гадовага падлетка. Бохан хлеба каштаваў рубель. Гэта быў асноўны наедак.
Але за ім трэба было раненька ўстаць, каб заняць чаргу і да 9 гадзінаў купіць свой бохан. Затым, успамінае Быкаў, нас пасялілі ў яўрэйскай сям'і на смаленскім базары. Апроч мяне яшчэ быў хлопец са Смаленшчыны, другі з Каўказа па прозвішчы Аганесян і такі Алёшка з Коханова. Мы былі самыя бедныя. Я хадзіў да зімы ў брызентавых гамашах, з якіх вылезлі пальцы, а Алёшка з верасня шкломаў у бурках. Жывапіс і малюнак выкладаў стары лейтман, усе іншыя прадметы, як і ў школе. Дырэктарам вучылішча быў Іван Восіпавіч Ахрэмчык. Там жа знаходзілася ягоная майстэрня на першым паверсе з вокнамі, якія выходзілі на вуліцу. Вокны вялізныя, як і належыць для мастакоўскай майстэрні. Паводле ўспамінаў Быкава, калі пачынала цямнець, Ахрэмчык уключае святло, а шторы не зашморгвае, і мы глядзім, што ён робіць. Помніцца вялікая на ўсю сцяну палатніна, на якой недамаляваныя абрысы Леніна і Сталіна на нейкім з'ездзе. Тады гэта тэма была абавязковай. О так, паспрабуй не намалюй што-небудзь значнае на гэтую тэму. Быкаў глядзеў, як піша Ахрэмчык, і адчуваў зайздрасць. У дырэктара было столькі фарбаў, а для нашага героя мець фарбы была вялікая праблема, як вы памятаеце. Фарбы для малявання трэба было купіць, а гэта каштавала вялікіх грошай. Пакуль што мы абыходзіліся акварэллю, бо алейных фарбаў, пра якія мы ўсе марылі, набыць маглі толькі хіба некаторыя. У нас алеем працаваў толькі хлопец з Азербайджану, пасля толькі яшчэ адзін. Астатні ж толькі назіралі, гэты азербайджанец ліха кладзе мазкі. Мы ж ашчадна размазвалі акварэллю на невялікіх аркушах таўставатай паперы. Алейнай ж фарбы я часам пазычаў некаторых, часам падбіраў сплюшчаныя цюбікі. Тое, вядома, не магло не адбіцца на маіх жывапісных поспехах. Праз некаторы час Быкава чакала навіна. У вучэльні арганізавалася скульптурнае аддзяленне, на якое, здаецца, не было набору. Ужо ў пачатку навучальнага года пачалі агітаваць некаторых пераходзіць на яго з жывапісу. Не ўсе, праўда, хацелі. Тады дырэктар Ахрэмчык аддаў загад і прыклаў да яго спіс з 1,5 дзесяткамі асобаў. Там аказалася і маё прозвішча. Некаторыя пайшлі спрачацца, а я не пайшоў. Тым болей, што ўжо тыдзень я не займаўся жывапісам. Скончыліся фарбы, нават акварэльныя. А чаго спрачацца, калі не атрымалася стаць другім Волкавым ці Ахрэмчыкам? Дык можна стаць скульптарам не горай за Азгора, які з 30-х гадоў быў галоўнай зоркай нашай скульптуры, ляпіў у бясконцых Ленінах, Сталінах і пачуваўся вельмі добра. Вы слухаеце падкаст «Літаратурны вір» пра мары Васіля Быкава стаць мастаком. Падпісвайцеся на нас, стаўце падабайкі, падтрымлівайце, а мы працягваем. Скульптурныя класы мясціліся ў бакавым завулку перад былой ратушай і мастацкім музеем. Вучыла нас скульптар Ганна Івановна Бяляева, паходжаннем, здаецца, з Кіева. Пасля вайны я нічога не чуў пра яе, мабыць, яна прапала. Скульптура ўвогуле давалася Васілю Быкаву лёгка, але падабалася менш, чым жывапіс. Шмат ляпілі анатомію, фрагменты класікаў, мікеланджелаўскага Давіда, насы, вушы, твар, тое было не цяжка. Болей клопату было з кампазіцыямі, адной ці дзвюхфігурнымі. Маёй курсавой работай стала фігура пагранічніка ў шынялі з вінтоўкай і біноклем каля вачэй. Выкладчыца пахваліла. Малайчына, быць табе, Васіль, другім Заірам Азгорам. Лепшыя пахвальбы і ўявіць цяжка. На летнія канікулы Васіль Быкаў паехаў у прыўзнятым настроі. У гэты час, чэрвень 40-го года, Быкаў сочыць за поспехамі нашых творцаў на дэкадзе беларускага мастацтва, якая праходзіць у Маскве. Асабліва яму было цікава тое, як сябе паказвалі скульптары. Чытаем газету «Звязда» ад 5 чэрвеня 1940 года. Заслужаны дзеяч мастацтва Александр Грубе
стварыў скульптурную фігуру Уладзіміра Леніна. Скульптар паказвае Уладзіміра Ільіча у момант яго выступлення перад часцямі, якія накіроўваюцца на польскі фронт. Заслужаны дзеяч мастацтваў Заір Азгур выстаўляе сваю работу «Сталін». Гэта вялікая ў 2,5 метры сидячая скульптурная фігура. Таварыш Азгур вырашае партрэт Сталіна як вялікага мысліцеля, ідэолага партыі. Скульптар Абрам Брадзер стварыў кампазіцыю «Сталін дойліт». Ён верыў, што яшчэ крыху і пачне ляпіць фігуры нашых правадыроў не горш за Грубы, Азгура ці нават Бразера. А поспехі нашага мастацтва былі відавочныя. Удзельнікаў беларускай дэкады шчодра прэміравалі грашовымі падзякамі. А ў Саўнаркамі Саюза СССР было вырашана у мэтах стварэння спрыяючых умоў для далейшага развіцця мастацтва Беларускай ССР Савет народных камісараў Саюза СССР пастанавіў зацвердзіць да пабудовы ў 41-42 годах будынак майстэрні ў горадзе Мінску для мастакоў і скульптараў коштам у 2 мільёны рублі. Адпусціць у 1940 годзе камітэту па справах мастацтваў пры СНК СССР дадаткова 3 мільёны рублі. Боже мой, столькі грошай адпускаецца на беларускае мастацтва. Ну цяпер жа не іначай, зажывем, як мае быць. Так радасна думаў Быкаў, вяртаючыся на вучобу. Радавалі не толькі мастацкія навіны. Бо як не цешацца, калі чытаеш такі газетны артыкул за 3 жніўня 40-го года. Здзейсніліся мары народаў Прыбалтыкі. Літва, Латвія, Эстонія, савецкія рэспублікі. Народныя парламенты прыбалтыйскіх рэспублік апраўдалі давер'е і спадзяванні сваіх народаў. Яны прынялі гістарычнае рашэнне аб устанаўленні савецкай улады, аб уваходжанні ў сям'ю СССР. Быкаў вяртаецца ў Віцебск і жадае толькі аднаго, каб следам здзейснілася і яго мара стаць зоркай беларускай савецкай скульптуры. Восень 40-го дырэктар вучэльні Івана Хрэмчык аб'явіў радасную навіну. Пастановай ураду стыпендыі адмяняюцца, за ўсё трэба плаціць. Але як жыць, як вучыцца? Стыпендыі адмяняюцца. Але ж газеты пісалі пра поспехі нашага мастацтва ў Маскве. Пісалі, што Масква дасць грошы. Стыпендыі адмяняюцца. Грошы з дому не прысылалі. Бацькі казалі: «Сынок, грошай няма». Аднойчы бацька, як ехаў у горад, заехаў да дзядзькі Сцяпана, пазычыў 3 чырвонцы, які Быкаў расцягваў як мог, найбольш на хлеб, якім звычайна і харчаваўся са сваімі сябрамі. Быкаў спрабаваў з хлопцамі перабівацца такімі-сякімі заробкамі, хадзіў на грузавую станцыю, на фабрыку. У Віцебску, як ні дзіўна, да самай вайны захаваўся дробны прыватны сектар. Быкаў не хацеў здавацца. Маляваў шыльды для гандляроў, прапаноўваў свае паслугі як партрэтыст. Гэй, віцебскія крамнікі, скажу я ў рыфму, хоць і не паэт, выдатны намалюю ваш партрэт, не праходзьце міма. Гэтая шыльдачка падыдзе да вашай каўбаснай крамкі, а вось гэтая для ветэрынарнай лякарні, а гэтая... Ну, як поспехі купляюць? Недзе на вуліцы, што вела да аэрапорту, мы з сябрамі ўбачылі маленькую такую крамку, над дзвярыма было няўмела напісана «Галавныя уборы шью». Стары Абрам шыў там шапкі. І вось памятаю, мы ўдвух шаўчонкам, хлопцам з Палесся, пайшлі туды. Дамовіліся з гаспадаром зрабіць яму прыгожую шыльду, ён паабяцаў за тое 15 рублёў. Знайшлі некую здатную фанерыну, загрунтавалі, напісалі галаўныя уборы. На адным канцы дошкі намалявалі кепку, на другім капялюш, панеслі заказ. Гаспадар паглядзеў, пакруціў і кажа: «А чаму капялюш? Што я капелюшы раблю для буржуяў?» Ну, пачакайце, але ж гэта мастацкі вобраз. Не трэба мне вашых вобразаў. Але гэта метафора. Не трэба мне вашых метафораў. Усё, ідзіце сабе. Паслухайце. І слухаць не хачу, ідзіце і скончым на гэтым. І не ўзяў шыльду, адмовіўся. Відаць, быў напалоханы з часоў НЭПа. Іншых заказаў не было. Давялося забраць дакументы з мастацкай вучэльні.
Як жа гэта крыўдна, пайсці вучыцца ў тым жа Віцебску, затым на маляра, праходзіць штодня міма вучэльні, назіраць, як больш удачлівыя займаюцца любімай справай. Быкаў разумее, што трэба нешта мяняць у сваім жыцці. Але што і як? Кім быць? Як вырвацца з гэтай антытворчай нявыкруткі? Пра гэта пагаворым у наступнай серыі літаратурнага віру. А мы пакуль развітваемся з вамі. Не забывайте ставіць падабайкі, падпісвацца на наш канал і падтрымліваць нас. Гэта дапаможа нам ствараць для вас шмат чаго цікавага. З вамі быў даследчык літаратуры, культуролог, рэжысёр і драматург Васіль Дранько-Масюк. І дзівосная актрыса Алена Баярова. Вы слухалі другую серыю нашага падкаста «Літаратурны вір», прысвечанага спробе Васіля Быкава стаць мастаком. Надоўга не развітваемся. Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай.